Сёлета ў сямейнай пары Геннадзя і Святланы Вяляў падвоены юбілей. Кожнаму спаўняецца 60 гадоў. Гэтай даце прысвяцілі агульную выставу. У экспазіцыі станкавая графіка, габелен, выцінанкі. Последняя выставка была, когда нам было по 50 лет, и называлась она 50 плюс 50. Эту выставку хотели назвать 60 плюс 60, но испугались, потому что перевалили за сотку и как-то стало страшно. Поэтому не называли, никаких цифр не вводили. Цікавасць да мастацтва ў Геннадзя Вяля нарадзілася яшчэ ў дзяцінстве. З цягам часу хобі стала асноўным заняткам. Кажа, мастацтва эстампа цяпер яго асноўная творчасць. Гравюры Геннадзя ў гэтай тэхніцы прадстаўляліся не толькі ў Беларусі, але і за яе межамі. В основном-то я работал, конечно, в технике офорта, это травленый штрих, также акватинта. Здесь немножко были мои находки в этой технике акватинта. Кстати, они дали толчок уже к переходу на меццотинты. Светлана Вяль представила на юбилейной выставе свои работы у техницы гобелена. Гобелен не быстрая техника, они не быстро делаются. Гобелены некоторые могут делаться и полгода. Но я довольно быстро делаю. У меня вот эти, которые здесь, самая большая, это, наверное, 3 месяца. У экспазіцыі таксама работы вучняў Геннадзя і Святланы Вяляў, а іх за некалькі дзесяцігоддзяў настаўніцтва шмат. Многія даўно адбыліся як мастакі, дастойна выступаюць на рэспубліканскіх міжнародных выставах-конкурсах. Іншыя толькі пачынаюць прафесійны шлях. Это копия работы Дюрера. Делалась где-то на месяц. В свое время благодаря их творчеству и их душе я смогла выбрать ту же профессию. Я учитель изобразительного искусства, теперь опять-таки в своей 10-й школе. Когда-то они меня там обучали. Геннадий Игоревич был моим руководителем дипломной работы, и это осталось на всю жизнь. В последнее время и я, и мои ученики обращаемся, конечно, к исторической теме на пороге миллениума, тысячелетия нашего родного города. Рыхтуе творча-сямейны тандем і яшчэ адзін падарунак роднаму гораду да тысячагоддзя – фестываль графікі. Юбілейную выставу ў Цэнтральнай галерэі Брэста можна наведаць па 20 мая. Ганна Буйкевіч, Людміла Салзна, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».